Колись один вядомы псіхіятр беларускі, які зараз жыве ў Амерыцы, выставіў Лукашэнку дыягназ мазаічная псіхапатыя. І вось мне хацелася б трошкі расказаць пра некаторыя элементы патапсіхалагічнага партрэту Лукашэнкі. Можна называць такія элементы? Можна, з упэўненасцю можна. Мы валодаем інфармацыяй, якую, праўда, не можам пацвердзіць, але ніхто не можа абвергнуць, што ён у свой час, кароткі час, быў пацыентам Магілёўскага псіхіятрычнага шпіталя ў часы перад прызывам на вайсковую службу. І там яму выставляўся дыягназ эпілепсія. І то, што мы зараз бачым, у ягоным характары тыповыя рысы дэкампенсаванага патапсіхалагічнага чынніку эпілептоіднага. То есть ягоная брутальнасць, эксплазіўнасць, неўменне трымаць свае эмоцыі, помслівасць, прыхільнасць да нейкай адной выбранай стратэгіі паводзінаў і нездольнасць яе змяніць, ригидность, это называется в психиатрии, пацвярджаюць тое, што штосьці ў гэтым было. Але калі вяртаючыся, вы кажаце, што Лукашенко не дыктатар, ці ўсё ж такі з пазіцыі псіхіатрыі можна казаць пра тое, што у Лукашэнкі ёсць нейкі комплекс дыктатара? Комплекс дыктатара Лукашэнкі палягае ў тым, што Лукашенко мае асалоду ад улады, як любы садзіст. Эпілептоіды, дарэчы, вельмі часта маюць садысцкія схільнасці. Апрача эпілептоіднага складніку, мы можам бачыць у Лукашэнкі яшчэ два важныя складніка, якія ён унаследаваў як выхаванец старой савецкай эпохі. Мы ўспомнім, да чаго заклікалі людзей у Савецкім Саюзе. Быць пільнымі, паўсюль бачыць ворагаў, шукаць ворагаў, змагацца з імі. Таксама іх заклікалі заўсёды паказваць, як яны задаволеныя сваім жыццём, усхваляць вялікага Леніна, вялікага Сталіна, прычым рабіць гэта публічна. Мы ўспомнім публічнасць вядомых працэсаў над ворагамі народа, дзе мэтаю была не усталяванне ісціны, не вядзенне самого працэса. Это быў тэатр. Савецкі Саюз это быў вялікім тэатрам. І гэтыя две рысы укладаюцца ў дзве патапсіхалагічныя цаглінкі. Першая цаглінка — імкненне паўсюль шукаць ворагаў і змагацца з імі, і нецярплівасць да чужых думак. Гэта параноіднасць. Другая цаглінка — тэатральнасць, імкненне здавацца, а не быць, паказуха. Гэта істэроіднасць. І то, што мы бачым паводзіны Лукашэнкі, то гэта прамое пацверджэнне таму. Я за сваё жыццё магу ўспомніць толькі адзін выпадак, калі Лукашенко сказаў праўду. І гэты выпадак быў у самым пачатку, у 94-м годзе. Ён сказаў: другой райкі не будзе, маючы на ўвазе Раісу Гарбачову. І гэта ён стрымаў. Што такое адносіны зневажаючыя да жанчыны? Так, это адносіны зневажаючыя да жанчыны.